эфире навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ганна Рустикова. Вітаю вас. У Віцебску адзначылі стагоддзе абласной газеты. Апагеем святкавання сталі афіцыйнай урачыстасці. У іх прынялі ўдзел прадстаўнікі ўлады, арганізацыі партнёраў, ветэраны віцебскага рабочага і народнага слова. Правапераемнікам менавіта гэтых дзвюх абласных выданняў і з'яўляецца абласная газета «Віцебскія весці». Віншавальныя адрасы калектыву накіравалі кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Наталья Качанова, міністр інфармацыі Александр Карлюкевіч і старшыня абвыканкама Мікалай Шарснёў. За шматгадовую працу ў друку вядомыя віцебскія журналісты атрымалі ганаровыя граматы і падзякі. Вельмі добра газета паказвае, як жывуць людзі на Віцебшчыне, якія ў іх шчырыя і адкрытыя сэрцы. Наогул добрасумленныя журналісты, якія маюць свае вострае пяро і упэўнена паказваюць самыя найлепшыя дасягненні у паўночным рэгіёне нашей Беларуси. Газета сегодня развивается. Это не только печатный орган, это своего рода такое медийное пространство, где есть и сайт, и группы в социальных сетях и так далее. Поэтому видим путь, по которому будем идти дальше. Абласная газета «Віцебскія весці» імкнецца аператыўна і ўсебакова расказваць жыхарам вобласці пра жыццё рэгіёну, цікавыя навіны і неардынарных людзей. Выданне выходзіць 3 разы на тыдзень. Тыднёвы тыраж складае 46 тысяч асобнікаў. Святкаваць свой 100-гадовы юбілей «Віцебскія весці» пачалі яшчэ месяц таму. Журналісты высадзілі алею са 100 дрэў у адным з мікрараёнаў Віцебска, арганізавалі конкурс школьных сачыненняў, прэзентавалі выставу і нават правялі турнір па міні-футболе. Віцебскую вобласць на рэспубліканскім конкурсе студэнт года 2017 прадставіць Руслан Новікаў. Другакурснік Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта стаў лепшым у спаборніцтве, дзе канкурэнцыю яму склалі прадстаўнікі з ветакадэміі, медуніверсітэта, Полацкага і Віцебскага універсітэтаў МІЦО. За перамогу прыйшлося змагацца ў 3 конкурсах. Як гэта было, ведае Віктор Праліч. 7-й год запар маладыя, таленавітыя, перспектыўныя, актыўныя і неабыякавыя уступаюць у барацьбу за прэстыжнае званне студэнт года. Яны пераможцы адборачных тураў у сваіх ВНУ. Гэты этап вызначыць лепшага сярод студэнтаў рэгіёну. Данный конкурс проводится в несколько этапов. Первый этап – это вузовский, затем проходит областной конкурс, и мы выходим на республиканский этап. И в областных этапах участвует очень много студентов, потому что на самом деле очень много творческих, очень много талантливых студентов, которые могут показать себя и рассказать о своем университете. На шляху да перамогі студэнтам прыйшлося праявіць свае здольнасці ў 3 конкурсах, аб'яднанай агульнай назвай «Беларусь. Крыніца натхнення». Абмежаванняў не было, а таму разуменне тэмы паказвалі і танцамі, і песнямі, і мініяцюрамі. У інтэлектуальным конкурсе трэба было прааналізаваць цытаты айчынных пісьменнікаў. Улічваючы высокі сярэдні бал па вучобе кожнага з удзельнікаў, цяжкасці гэта не склала. Затое дало магчымасць журы разнабакова ацаніць кожнага з прэтэндэнтаў. І хоць на шляху да перамогі лідар па колькасці балаў штораз мяняўся, аднак па выніках 3 конкурсаў журы вынесла свой вердикт. Итоговое 1-е место в областном туре республиканского конкурса «Студент года» награждается студент учреждения образования Витебский государственный технологический университет Руслан Новиков. Дорогие друзья, я, конечно, не ожидал. Я был один из самых молодых участников. Я хотел себя показать, ничего не наигрывать, показать всю чистоту, всю искренность. И я хочу достойно представить Витебскую область на республиканском этапе. Стоит отметить, что все ребята молодцы, и каждый стремится показать себя. Меня очень радует, когда ребята действительно искренне пытаются донести какие-то свои самые глубочайшие мысли, переживания. Они стремятся быть творческими, быть креативными. Акрамя права прадставіць нашу вобласць у снежні на фінале рэспубліканскага конкурсу, Руслан Новіку атрымаў у якасці прыза падарожжа ў Стокгольм. Другое месца падзялілі Кирилл Макаров з ВДУ імя Машерова і будучы медык Александра Жаурыт. Прадстаўнік Полацкага дзяржуніверсітэта Марк Сергею заняў 3-е месца. Віктор Праліч, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск.
Дарэчы, у наступным годзе ўдзел у рэгіянальным конкурсе «Студэнт года» змогуць прыняць і смаленскія студэнты. Размова аб гэтым у прыватнасці ішла падчас адкрытага дыялогу праблемы і перспектывы моладзевага супрацоўніцтва. Пагадненні паміж моладзевымі арганізацыямі падпісалі ў стенах ВДУ імя Машэрава падчас сустрэчы. Удзельнікі, а гэта студэнты са Смаленска і Віцебска, сярод якіх і удзельнікі сусветнага фестывалю моладзі, які прайшоў у Сочы, абмеркавалі формы супрацоўніцтва. У нас есть ряд мероприятий, которые реализовывались раньше отдельно Российским союзом молодежи Смоленской области, Белорусским республиканским союзом молодежи Витебской области. Мы пытаемся немножечко объединить молодежь двух регионов. И вот тот же самый конкурс «Студент года» мы рассчитываем на то, что в следующем году уже и смоленские студенты примут участие в нашем областном конкурсе. Мы его сделаем открытым. Но и таких мероприятий в нашем совместном плане достаточно много, где наши витебские ребята смогут приехать в гости к смолянам и наоборот. Принимаем определенный опыт, но для нас также полезно и реализовывать наши совместные проекты, совместно с БРСМ, те проекты, которые реализуются на территории Российской Федерации, на территории Смоленской области, чтобы подключать их к их реализации, именно коллег из Беларуси, молодежь белорусскую, чтобы как раз такое единение молодежи России и Беларуси оно было налицо именно в рамках реализации творческих проектов, спортивных мероприятий, культурных программ. Беларуска-расійская моладзь супрацоўнічае плённа даўно. На наступны год запланавана каля 20 сумесных мерапрыемстваў рознага характару. Да іншых тэм. Святара з Расіі, якога абвінавачвалі ў арганізацыі заняткаў прастытуцыі, прыгаварылі да 5,5 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму з канфіскацыяй маёмасці. Прыгавор па гэтай гучнай крымінальнай справе суд вынес сёння. 39-гадовага жыхара Ленінградскай вобласці затрымалі ў Віцебску ўвечары 3 жніўня. У раёне аўтавакзала ён збіраўся сесці ў аўтобус да Санкт-Петербурга. Разам з ім выехаць спрабавалі і 2 жанчыны 20-30 гадоў. Папярэдні праз інтэрнэт яны дамовіліся з мужчынам, што будуць займацца прастытуцыяй у расійскім горадзе. У ходзе следства высветлілася, што гэты выпадак не адзіны ў кар'еры расійскага вярбоўшчыка. Аналагічным чынам з дапамогай сваёй 19-гадовай саўдзельніцы ён спрабаваў вывезці ў Санкт-Петербург дзяўчат з Гомеля. Сваёй віны святар не прызнае, настойвае, што з жанчынамі незнаёмы і дадому збіраўся ехаць адзін. Я никого не вывозил и не пытался этого сделать. Мои действия были связаны, чтобы я сам один уехал домой. Суд приговорил Киреева Николая Анатольевича признать виновным в приготовлении к организации и использованию занятия проституцией другим лицом при отсутствии признаков более тяжкого преступления, сопряженных с вывозом за пределы государства лица для занятия проституцией, назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 5 лет 6 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях усиленного режима с конфискацией всего имущества. Обвинялся он в совершении преступления, предусмотренное частью 1 статьи 14 171 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Санкция статьи предусматривала от 5 до 10 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Слуханні па крымінальнай справе працягваліся каля 3 тыдняў. Працэс праходзіў у закрытым рэжыме. Цяпер у расійскага святара і яго адваката ёсць 10 дзён для абскарджання вынесенага прыгавору. Сёння сусветны дзень барацьбы з дыябетам. Сёлета яго тэма «Жанчыны і дыябет. Наша права на здаровую будучыню». У Віцебскай вобласці на дыспансерным уліку дактароў з дыягназам цукровы дыябет назіраецца больш за 40 000 пацыентаў. Колькасць хворых павялічваецца, больш за палову з іх жанчыны. Цукровы дыябет – гэта эндакрыннае захворванне, якое характарызуецца хранічным павышэннем узроўню цукру ў крыві з-за дэфіцыту інсуліну, гармону падстраўнікавай залозы. Захворванне прыводзіць да парушэння ўсіх відаў абмену рэчываў, паражэння сасудаў, нервовай сістэмы, а таксама іншых органаў і сістэм. Если у вас, у кого-то из родственников есть сахарный диабет, если вы страдаете ожирением или избыточной массой тела, у вас выявлялись когда-либо нарушения углеводного обмена, то приостановить развитие сахарного диабета в ваших руках это можно сделать. Качественно проведенная диспансеризация и профилактические осмотры помогают выявить сахарный диабет на ранних стадиях и предотвратить его развитие.
Цукровы дыябет сёння не прыгавор, а лад жыцця, кажуць эндакрынолагі. Павысіць узровень інфармаванасці насельніцтва аб праблеме цукровага дыябету і звязаных з ім ускладненняў мэта правядзення сусветнага дня барацьбы з дыябетам. У 4-й паліклініцы ў Віцебску ў гэты дзень прайшлі адкрытыя лекцыі, віктарыны, можна было вызначыць рызыку развіцця захворвання. С 15 по 19 листопада адбудзецца 30-й міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі. Самае лепшае генеральны партнёр «Белвест». На гэтым наш выпуск завершаны. Партнёр прогноза надворья газета «Витьбише». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витьбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі. Ноччу па паўночным захадзе, днём на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя ападкі, дождж, мокры снег. Ноччу і раніцай у асобных раёнах туман. На дарогах месцамі галалёдзіца. Вецер заходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -3 + 2, днём 0 + 5. У Віцебску ноччу без істотных ападкаў, днём ападкі кароткачасовыя ў выглядзе дажджу і мокрага снега. Тэмпература паветра ноччу 0 - 2, днём 1-3 цяпла.